Раней практычна ў кожнай сям'і, хоць у горадзе, хоць на вёсцы, у сервантах і кніжных шафах былі прапісаны фарфоравыя статуэткі. Сёння гэтыя мілыя фігуркі рэдка сустрэнеш у кватэрах і кабінетах офісаў. У Мінскім абласным краязнаўчым музеі на выставе можна пабачыць больш за 100 экспанатаў дробнай пластыкі. Усе фарфоравыя статуэткі і кампазіцыі адлюстроўваюць жаночыя вобразы. Кожная работа – гэта асобная гісторыя. Прадстаўніцы прыгожай паловы чалавецтва прадстаўлены ў выглядзе літаратурных персанажаў, спартсменак, казачных гераінь, працаўніц сялянак і мамаў, а дзяўчынкі ўвасабляюць бесклапотнае дзяцінства, рыхтуюць урокі, кормяць птушак і катаюцца на лыжах. Среди всех композиций, которые увидит наш посетитель, я думаю, многие задержатся именно у этой балерины с виолончелью. Очень тонкая, изящная работа. Все это сделано в Германии в середине 20 века. Но эти фигурки отличаются проработанностью тела балерин. Особенно поражают складки одежды, точность жестов прописанная. И очень, казалось бы, скромный, но в то же время благородный и богатый декор. Среди бытовых таких сценок, которые запечатлел фарфор, есть две удивительные композиции. Одна из них прямо напоминает кустодиевскую сцену. Молодые люди у самовара. Молодой человек явно такого приказчицкого типа, и ощущение, что это где-то в купеческом доме происходит. И рядом еще одна интересная и необычная композиция «Барышня с гусаром». Очень пластичные формы, казалось бы, скромный, но выразительный декор, и тонко подмечено выражение лиц персонажей. Фарфоравыя прадпрыемствы як у Савецкім Саюзе, так і ў Еўропе больш арыентаваліся на масавы выпуск сталовых прадметаў, сервізаў, талерак, вазаў. А работа з фігурамі патрабавала і творчага, і тэхнічнага майстэрства, і часу таксама. Але затое фарфоравыя дробныя скульптуры станавіліся арыгінальнымі падарункамі і прыцягальным элементам дэкору ў любым памяшканні. Настолькі яны былі дасканалымі па форме і колеру. Среди фарфоровых композиций вы можете заметить те, которые богато расписаны, покрытые бесцветной глазурью, создают особый блеск и игру света. Но есть просто белый фарфор, который называется бисквит. Обычно в таком ключе изготавливали композиции на мифологические сюжеты. Там можно каких-нибудь нимф, богинь, богов увидеть. И вот такой вот белый бисквит характерен был для XIX века. И обычно скульптурными композициями украшались кабинеты. И, как правило, вот такой бисквит – это интерьерные, могли быть большие статуэтки, которые не только в кабинетах присутствовали, но в домах богатых людей просто могли служить элементом декора. И порой в крупных формах достаточно изготавливались. На выставе наведвальнікі змогуць параўнаць вырабы з Украіны, Расіі, Германіі, Латвіі, Беларусі. Сёння фарфоравую дробную пластыку прадпрыемствы калі выпускаюць то ў абмежаванай колькасці і звычайна пад заказ. А многія заводы, асабліва з пачаткам перабудовы ў 90-х гадах мінулага стагоддзя, проста пазачыняліся. Пэўная частка іх прадукцыі яшчэ застаецца ў сем'ях і перадаецца дзецям, унукам у спадчыну. А дэкаратыўныя статуэткі становяцца культурнымі артэфактамі, якія час ад часу і можна пабачыць у музеях. Алла Маркелова, Дмітрый Пяцёнак, МКТБ.